Пачатак 19 стагоддзя. Вялікая Брытанія. У самай паспяховай краіне тагачаснага свету была адна вельмі ганебная для хрысціянскай нацыі праблема. Гандаль рабамі, які стаў крыніцай узбагачэння для многіх прадстаўнікоў арыстакратыі і ўплывовых асобаў. І толькі чалавек з рэфармацыйным светапоглядам не мог мірыцца з такім укладам. Уільям Уілберфорс, як дэпутат парламенту, першым узняў пытанне пра адмену гандлю рабамі. Займаючыся такім гандлем, людзі забыліся на тое, што ўсе яны створаныя Богам і створаныя роўнымі. Гандляры рабамі клеймавалі тых, каго прадавалі на знак, што тыя належаць ужо не Господу, а чалавеку. Тысячы нявольнікаў, закутых у кайданы, амаль без ежы і паветра, перапраўляліся праз акіян, каб стаць уласнасцю іншых людзей. Многія не вытрымлівалі і гінулі яшчэ ў дарозе. Гэтую ганьбу трэба было спыніць.
Chimney,
Say, Amazing Grace, how sweet thou sound. Many of us know this song. Amazing Grace, how sweet thou sound. You saved a wretch like me. How sweet thou sound. You saved a wretch. You saved a
sun. We've had blessed days to see the spring, and when we've Уильям Уилберфорс досягнуў сваёй вялікай мэты. Рабства было забаронена. Спеў цудоўная ласка, напісаны былым матросам рабаўладальніцкага судна Джонам Ньютонам, стаўся самым папулярным хрысціянскім гімнам і сімвалічным спевам усіх афраамерыканцаў. Божыя прынцыпы свабоды і роўнасці былі адноўленыя. Вялікая Брытанія захавала свой высокі статус у свеце, якога яна дасягнула дзякуючы рэфармацыі. Господ працягваў дабраслаўляць тыя краіны, якія прынялі ідэі рэфармацыі і жылі паводле іх. Менавіта дзякуючы перамененаму светапогляду вяртання да біблейных стандартаў, еўрапейскія народы сфармаваліся як самадастатковыя нацыі. Ва ўсякай з гэтых краінаў сфармавалася свая культура, непаўторная мова, найцікавейшая гісторыя. Разам з тым, кожны з гэтых народаў мае сваю адметнасць, асаблівае прызначэнне ў вялікім Божым плане. Але, на жаль, не ўсе краіны засталіся да канца вернымі Богу. Некаторыя з іх пачалі шукаць свае шляхі, прагнучы свабоды, напаткалі бязбожнасць, шукаючы падтрымкі, згубілі незалежнасць, у гонцы за новымі моднымі ідэямі згубілі сваю тоеснасць, мову, культуру. Так і Вялікае княства Літоўскае, здрадзіўшы ідэям рэфармацыі у 17 стагоддзі, ужо ў 19 канчаткова знікла з мапы Еўропы. І для нашай краіны пачаўся час пустыні.
Bonjour, месье, дам, Мицкевич. День добрый, спадар Жан Пранчук. Як маєтеся? Все добре, мерсі боку. А ви, я бачу, принципово не розмовляєте по-французьку. Ай, не пасує шляхтицю розмовлять по-мужицьку. А я, вы ведаете, человек посполитый. И не отделяю себе от своего народу. И не гонюсь за так зваными модами. Олеж посполитый. Вы разумный человек, маете высшую адукацию, шляхетское походжение и повинны быть у свете апошних повевов. Сегодня французы задают тон у моде, літератури, політичних ідеях. Ах! Ті ж ми свого розуму не маємо. Ди традицію, ди віри Богом даденої. Старые традиции не подходят сучасному человеку. А верой сутяшались только наши бабули. Вы ж разумный человек, а выказываете некие незразумелые думки. Свобода, революция, демократия! Вось наш идеал. Париж меняя моду и хвалу ее трубить. А что француз мудрует, то и у нас полюбит. Это ваш новый твор, а? Так, мой пантадеуш менавіта про гэта. Усё. А вы так само лічыце, что старые традиции, вера, Библия уже не модные? Так, я цалком згодны Вось з я... паном Міцкевічем. Шчаслівы той народ, у которого Господь есть Бог, а губляючи веру, мы губляем себе. Мы задарма отдали наш скарб, землю и веру наших продков. Один и Бог только ведает, який кошт нам придется заплатить, как вернуть нашу спадщину. И про это ваш твор? Так, так. Мой пантадеуш менавіта про гэта. Вось, я успомнил зараз гэтай нагоды эпоху панавання у нас французской моды. Калі панічыкаў распэшчаная зграя уварвалася з чужыны к нам на кшталт нагаяў і ганіць пачала законы, веру Бога і вопратку ўсё да самага малога. Аж жаль было глядзець на гэтых неданоскаў, што гаварылі ў нос, а то і зусім бязносых. Ад іх пайшлі ў народ брашуры і газеты з законам новой веры, права, туалетов. И имели ж яны моц у людей простую моду. Бо калі Бог ссылае кару для народу, то ўперад розум адымае грамадзянам. Дык вось, адпору не было хлюстам поганым. І як чумы народ збаяўся баламутаў, бо ўжо ўнутры сябе адчуў расткі атруты. На моднікаў крычалі, а праз час который меняли мову, веру, звычаі, упоры. Быў гэта карнавальны маскарад, сваволя, пасля чаго настаў вялікі пост, няволя.
я паміж іх чалавека, які паставіў бы мур і стаў бы ў праломе перада мною, каб бараніць гэтую зямлю і перашкодзіць мне у знішчэнні яе. 20-е стагоддзе. Час вяртання. Господ дае новую надзею. Людзі пачалі вяртацца да Бога. У Беларусі падняліся людзі высокага духу, якія распаўсюджвалі Слова Божие па ўсёй краіне. О, вітаю вас, Лукаш Декуць Малей. Я вас вітаю! Дозвольте поцікавіцца, а адкуль ваш род і дзе вы зараз служыце Господу? Ох, похоже я со Слонімщини. Со стародавнего маёнтка Шестаки, ведаеце? Конечно. А зараз служу проповедником у Евангельской церкве, у славным Верости над Богом. А знову спяшаецеся зараз з Божым словом па мястэчках ды вёсках? Так, ведаеце, Божае Слово зараз вельмі патрэбна беларускаму народу. Асабліва народнае беларускае мове. Хопіць уже гэтае цемнаты. Трэба запаліць вагонь у сэрцах беларусаў, каб там святло было, каб паднялася наша бацькаўшчына. Прачнулася Беларусь! Ну, не маю права вас затрымліваць. Лукаш Декуць Малей на ровары, ну и на коне объехал сотни мястэчак ды вёсак. Со словамі «гэта адзінае, што вам патрэбна ў жыцці», ён раздаў людзям некалькі тысячаў кніг новага запавету, які ён сам пераклаў на сучасную беларускую мову. Працягваючую справу рэфарматараў 16-го стагоддзя, пастор Декуць Малей заснаваў дзесяткі цэркваў, дзякуючы чаму беларускае Палессе з самага занядбанага зрабілася адным з самых паспяховых рэгіёнаў Беларусі. Спадар Декуць Малей, а ці добра прымаюць слова на беларускай мове? Ну, здаецца, добра, пакуль яшчэ ніхто не адмаўляўся. Ну, то добра. Скажыце, ці шмат вернікаў было на апошнім служэнні ў вашай царкве? Ну, даволі много. Чалавек так 250. О! Але ж прабачце, мне ж трэба ўжо спяшацца. Я яшчэ не быў у Камянюках. У Жабінку не заїжджав. До Кобрана яшчэ столькі кіламетраў. Бог вам у дапамогу! Добраславенне! Тыя, хто нёс Слова Божие на пачатку 20-го стагоддзя, у савецкі час мусілі ператрываць пераслед за свае перакананні, каб пасля перадаць веру сваім дзецям і перажыць прабуджэнне пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя. Чакаем все гэтых слов.
як свечка, калісьці Христос згарэў дзеля нас і ўваскрос. Ён цела свайго не бярог, праз гэта ён смерць перамог. Будь свечкай у Божых руках, згарай і, забыўшы на страх, свяці там, дзе цемра і холад, дзе на Божае слово ёсць голад. Я свячу. Гэта значыць малюся, каб укленчыў народ Беларусі, у пасце і малітве схіліўся і пад Божую волю скарыўся. І не кожны з нас сам паасобна, а ўсе разам, супольна і згодна мы запалім агонь праз малітву, нібы безліч паходняў прад бітвай. Я свячу. Гэта значыць скараюся, не ўзношу сябе, а стараюся, каб тое, што споўніць імкнуся, прыносіла плён Беларусі. Я свячу. Гэта значыць згараю, бо віну за народ свой прымаю, бо я веру, што Бог пашкадуе, калі голас народу пачуе. Запалі мяне, Господ, як свечку, хай гарыць твоё полымя вечна. Дай згарэць за цябе, о Ісусе, каб агонь твой свяціў Беларусі. І упокориться народ мой, який називається ім'ям моїм, і будуть молитися, і почнуть шукать обличчя майго, і отвернуться от благих шляхов своїх. Дик я почую з неба і пробачу грехи їхні, і оздоровлю землю їхню. Зради нас, я зломною,